різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, мікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. Хто би потрапив злічить? А на заході і у сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничної хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Тринадцята серія «Дегіпсатор». Глянь, пікулік, наш город. Місія виконана. Ашвірик, місія скончиться, коли ми з усіх гетих фантов зробім дегіпсатор. Цікаво, чому тут так пусто? Ми чекаємо гэты матч, бо у нас сапраўды добрая каманда. Калі яны выйграюць у гэтым матчы, ладна, я не кажу, што прайграюць, бо калі прайграюць, дык увогуле ўсе далейшыя планы зменяцца. Таму трэба выйграваць і выкарыстоўваць купленыя ўжо візы. Парк адкрыты да змяркання. Прабачце, але яшчэ светла. А я думаў, што ніхто ўжо не прыйдзе. А ты, малеча, не глядзіш матч? А я хотел выпробовать новое авто. А я про сгодину зачиняю, будет уже темно. Ладно. Покинули все, как у первой серии. Но. Кого там несе? Скажите, куда я до пляцовки? Только мигом. А что, пожар? Горш, наши гуляют, а я вымушена за стерном. Эх, шкода словов. Я зачиняю про сгодину. Змарнованная атака, але треба будзе яшчэ крыху прыкласці намаганняў. Паспрабуем падысці з іншага боку. Змарнаваны шанец, няцельны удар, чарговы. Ужо паўгода, як маланка бахнула ў гэты кіёск, і менавіта сёння ім пачало гэта муляць. Штрафная пляцоўка, дрыблінг і яшчэ праход. Пачну з гэтага гіпсавага паскудства. Кутавы удар, другі кутавы. Наш гулец падае цяпер на правы фланг. Галявая сітуацыя, перадача ў цэнтр, галава і зноў мяч мінімальна мінае брамку. Даруйце, а куды вы забіраеце майго брата? Добры дзень. Перадача ў цэнтр, галавою і гол, гол! Ратуйце! Вось гэта заўзятар. Бачыў, як ён падскокваў і крычаў ад шчасця. От ліха. А гэта што за хадзіна? Цалкам добрыя цацкі выкідаюць. Дзе яна? А гэта што? Некалі я ўжо бачыў гэта, я бы што. Гэта мой брат, а не нейка, я бы што. Што гэта за дурныя жарты? Гэта не жарты, а ты? Ты дарожны пірат! Паяцы на пульце. Не працуе. Трэснула. Як мы збярэм ягіню ў кучу? А вы насамрэч сапраўдныя лісавічкі, га? А ты бачыў калі-небудзь насамрэч несапраўдных? Гэта найважнейшая частка нашай вядзьмаркі з палак. Я не знарок, мяне завуць Костык. І што нам цяпер рабіць? Як гэта што? Навошта мы цягаліся па ўсёй Еўропі столькі часу? Мы зробім гэты дэгіпсатар. Але як мы яго зробім і ў чым? Дражэ, рэцэпт быў у кіёску ягіні. І гол усё ж забілі! Зноў нешта забілі.
Пайду пошукаю гэтага малога. Куды яна паклала гэты рэцэпт? На паліцах яго таксама няма. Тут ёсць яшчэ адна шуфляда. Паспрабуем. Зачыненая. Можа, ключ зваліўся на траву? О, у той сарокі быў у дзюбі нейкі ключ. Давайте праверым. Трымай. Гэй, прыгажуня, хочаш, драже? О! Дарога свабодная. Чакай, я гэта, здаецца, ўжо выкідаў. Ёсць ключык. Памажыце. Не чапай, не чапай. Забяры свой ключ, дурная птушка, і не чапай майго брата. Братик, трымайся, я ўжо лячу на дапамогу. Сюды, сюды. Пусти, пусти, асвірык, вяртайся. Лычачка засталася ў сарокі. Пачакай, мне трэба выбраць накірунак. Я зараз вярнуся. Самолёт? Айоечки. І зноў паламаная цацка. Нават някепскі паяцык можа прыдасцца. Ну і зноў ён кудысьці знік. Ну. Гэй, малы. Куды ты залез? Скачы. Бачыў, цябе адзін ужо ёсць, а я знайшоў вось такога. Будуць у цябе ўжо два. Ну ладна, малы, уцякай. Такая класная жанчынка тут некалі гандлявала. Цікава, хто сёння выйграе матч? А як гэта, хто выйграе? Нашы ж забілі гол. Забілі, але тыя пасля, здаецца, выраўналі. Чакайце, а з кім я размаўляю? Што гэта, лесавічкі? Яны хочуць зняць чары вось гэтага. І яшчэ з жагеўкі. І з ягіні. Ягіня? Ну, ведаеце, тая жанчынка, якая тут гандлявала. Яна выжыла пасля ўдару маланкі. Перажыла, але яе трошкі затрымала ў паняверцы. Можа, калі мы зробім дэгіпсатар, з яе таксама сыдуць чары. Што гэта? Глянь на тую сароку. Там на аўтамаце нейкая яшчарка страляе лазерам, у яе лыжачка. Васіліска, але як? Ёечкі, лыжачка ўпала ў мяшок. Кепска. Увага! Што адбываецца? Ах ты гадзіна, як я да цябе дабяруся, ты са сметніцы не вылезеш. Эх! Нашыя фанты адлятаюць. Хаваемся. Ну. Вось так. Пікулік, гэта Васіліска так размазала? Удалося. Васіліску канец. Шкада, што ў нас не выйшаў дэгіпсатар. З такой маленькай хмаркі столькі вады. Не можа быць. Ёячкі, пікулік, гэта нейкія чары? Не ведаю. Што робіцца? Выглядае на дэгіпсатарны дождж. У хмары ўзнікла рэакцыя.
свечки. Ягиня! Ягиня! Где моя лыжечка? Птушинка, давай, яна моя. Ягиня! Малечы, вы нідзе не бачылі майго другога бота, таго, што з пантофлевай пошты. Ягиня, ты зноў згубіла бот. Скерка! Хлопцы, вы чаго? Як я рады вас бачыць, любая вы моя. Што з вамі? Мы ж учора бачыліся. Ты нічога не памятаеш? І не дзіўна, каб у мяне стрэліла маланкай. Калі ласка, ягиня, ляціць твой бот. Хо-хо-хо! Стой! Малечы, гэта ж жагеўка. Жагеўка! Гэта і ёсць пантофлевая пошта. Ягиня, хлопцы, хутчэй, сёння матч, хадзем! Стой, ён скончыўся. Як гэта і хто выйграў? Нашы! А Васіліск прайграў. Ён усмактаўся, ці неяк так. Калі ласка. Ягиня, а ведаеш, што я пазнаёміўся з усімі тваімі сябрамі з кангрэсу СНД? Як табе ўдалося? Туды ж не пускалі 200-гадовых малалетак. Ох, гэта вельмі доўгая гісторыя на 13 серый.